Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, вітаю цябе, Сержук. Вітаю вам. Сёння цудоўны дзень, я прапаную яго не сапсаваць і пачаць з навінак і даведацца, пра што пісалі сёння ў інтэрнэце. Чаму ён цудоўны? Чаму не? Гэта пазней. Давай з навін, добра. У Шумілінскім раёне будуць рэгулярна праводзіць дні цвярозасці. Ініцыятыва мае на ўвазе не толькі забарону на продаж спіртнога, але і правядзенне мноства масавых мерапрыемстваў, якія могуць зацікавіць мясцовых жыхароў і адцягнуць іх ад згубных звычак. Першы дзень цвярозасці ўжо прайшоў, і гэта нагода яго адзначыць. Я думаю, што у нас такі кожны дзень цвярозасці, таму... Так. Вось ты мяне пытаўся, Сяржук, што будзе з кінатэатрам «Брыганціна». Памятаеш? Пытаўся, было такое. У снежні 2015 года яго прадалі прыватнаму інвестару, і ў цяперашні час ужо распрацавана дакументацыя аб'екта пад забаўляльны цэнтр «Брыганціна». Па словах уласніка, плануецца сучасны кінацэнтр з 5 дэманстрацыйнымі заламі, сучасным тэхнічным абсталяваннем, а таксама зробіць аўтастаянку, добра ўпарадкуюць тэрыторыю. Вось табе адказ. Шыкоўна. Але гэта ўсё добра, але ў нас сёння сапраўдная будзе тэлекавярня, ты ж разумееш? Разумею. Ты да чаго зараз вядзеш? Я да таго, што зараз пост. Так? Ці ты сочыш за гэтым, што ты... Ну, конечно, калі з'яўляецца пост даі, я заўсёды яго як-небудзь аб'язджаю. Гэта Іван, і немагчыма размаўляць сур'ёзна. Сёння ў нас будзе вельмі смачна ў нашым эфіры, таму заставайцеся з намі, і я думаю, што мы ўжо пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы. Як мы ўжо вам паабяцалі, сёння будзе вельмі смачна ў нашай студыі. Зноў-такі шкада, што пахі не перадаюцца праз камеру, пакуль што раптам можа што зменіцца. Сёння ў нас в гасцях кулінарны блогер Алеся Аўласевіч. Адкуль аж прыехала до нас Алеся? Добрый вечер. З Гомеля. Так. Вось. Ну і адразу, так падумаюць зараз, прыехала кулінарны блогер, нічога на стале не стаіць, толькі кубачкі паставілі. Усё будзе, не хвалюйцеся. Ну, вось такое пытанне адразу. Зараз пазначаюць, зараз столькі блогераў развялося. Вось кулінарны блогер, што гэта? Можна гэта назваць як прафесіяй? У тваім выпадку гэта прафесія ці, у вольны час? У маім выпадку гэта проста вольны час, маё хобі. Мне гэта вельмі падабаецца. Я кожны дзень гатую мужу і сабе. І нейкі дзень я падумала, чаму б мне не выкладаць гэта ў інтэрнэт, чаму б не паспрабаваць зняць відэа. І менавіта відэа быў такі цікавы, можа, новы шаг для мяне. І гэта мне самой вельмі падабаецца. Ну, гэта была твоя ідэя такая зрабіць? Ці муж сказаў? Не, гэта была моя ідэя. Адзінае, што ён усяляк дапамагаў, кансультаваў, набыў мікрафон, бо бачыў, што я стараюся, але гук кепскі. Ну, то бок, усяляк дапамагаў. Конечно, ён же ведае, што рабіць, каб смачней, усё болей і болей гатаваць. Ну, а камеру таксама трэба было набыць, каб рабіць гэтыя відэаблогі. Ці ўсё пачалося з таго, што была камера і трэба было як-небудзь яе задзейнічаць? Не, ну камера ўжо была, і я падумала, чаму б не паспрабаваць, прынамсі. А я яшчэ ведаю, такі сакрэцік невялічкі, да? Так, мы любім сакрэцікі. Адкрылі, што Алеся пачала размаўляць па-беларуску, дзякуючы непасрэдна гэтым блогам, так? Гэта так. Як так адбылося? Ежа натхніла. Кагосьці літаратура, песні, Алеся натхніла ежа. Вось так адразу. Вывучайце. Чаму мне? Мне падабалася беларуская мова, мне хацелася размаўляць па-беларуску, але гэта даволі цяжка. Зрабіць крок, з чаго раптам пачаць размаўляць па-беларуску, прыйсці да сваіх аднагрупнікаў універсітэта і сказаць прывітанне, я сёння размаўляю па-беларуску, так? Я пачала весці кулінарны блог і шукала словы ў слоўніках, а потым яно адно за адным, я набіралася досведу, і зараз гэта для мяне абсалютна натуральная справа.
размаўляць па-беларуску. Да аднагрупнікаў уяўляеш, Іван, вось Алеся прыходзіць і кажа, сёння я пачынаю размаўляць па-беларуску, таму што я наелася верашчакі. І ўсе пытаюцца, што гэта такое. Ну, па вашым відэа сапраўды нават можна вывучаць беларускую мову, вось тэма кухня, і уключаеш, і глядзіш, і новыя словы некаторыя узнаеш, і узнаеш, што нават гэта існуе, таму што ніколі гэтым, ну, я чалавек вельмі далёкі ад кухні, гэтым ўсё дазнаюся. А вы, калі рыхтуецеся да таго, каб запісаць новы блог, вы высвятляеце для сябе новыя рэцэпты, новыя назвы, як гэта ўсё па-беларуску, як перакласці, як растлумачыць? Я звычайна шукаю найбольш складанае слова. Такое, каб яно, можа, у мяне не было, альбо я яго дзесьці пачула, я яго імкнуся ўставіць. Любіце вы свайго гледача, так? Ну не, гэта таксама як навучальны такі працэс можа быць, чаму б не. Гэта і карысна, і цікава, і яшчэ можна нешта прыгатаваць. Рэцэпты гэта вельмі цяжка знайсці, што гатаваць. Не ў сэнсе, што гатаваць дома, а што здымаць. Што людзям цікава? Дык што цікава, вось гэта тое, што муж папрасіў, згатуй мне, калі ласка, сёння на вячэру, ну, напрыклад, не то, што канкрэтную назву нейкай стравы, так, а, ну, там, кашу нейкую, і тады ўжо палезла. І рэцэпты ты выдумваеш сама, ці гэта ўсё ж такі з дапамогай дзядзюшкі Гугла, вось? Ну, бывае па-рознаму, шчыра скажу. Бывае, што сапраўды глядзіш, што ёсць у халадзільніку, што ёсць у лядоўні, ў нейкіх шафах кухонных, але бывае, што шукаю, канешне, карыстаюся гуглам. І раней я не калекцыянавала розныя часопісы кулінарныя, нейкія кнігі кулінарныя, а потым я зразумела, навошта гэта ўсё, калі зараз можна ўсё знайсці лёгка ў інтэрнэце. Можна нават проста увесці, што ў цябе ёсць, і атрымаць рэцэпт. Просто пералічыць так. Але сам працэс здымка яна займае вельмі шмат часу, таму гэта такі асобны дзень, пажадана, каб дома нікога не было, каб мой муж Еўген быў сыты і давольны, каб я, ну, ведаеце? Каб не грукаўся там у дзверы, не цёрся як кот. Прабачце, у вас няма аператара? Я думаю, што нават ваш муж і ёсць гэты аператар, які вас здымае на кухні. Не, я ўсё раблю сама. Во як. Так, а ўсё ж такі, глядзі, гатуеце вы вось у сям'і для сябе, ці ўсё ж такі зараз, калі надыходзіць вячэра, стаіць камера, і ўзнікае думка так, ужо не то, што там для мужа, а ўсё ж такі чым здзівіць? Чым кіруецеся? Тое, што самой хочацца зараз, ну, з'есці, будзем казаць, як ёсць. Ці ўсё ж такі улічваючы нейкія патрабаванні і вось аўдыторыі, якія вашы падпісанты? Так, ну, што вам сказаць? Я скажу, што муж мой любіць ўсё мясное, ўсё, што звязанае з мясам. Любую частку свіні, кшталту вушы, хвасты. Я, напрыклад, гэта не вельмі люблю. І, звычайна, я гатую асобна яму, асобна сабе. Калі прыходзяць госці, заўсёды нешта прыдумляю новае, бо хочацца неяк здзівіць, паказаць, якая я малойца. Такая гаспадыня. Так. А рэцэпты, ну, пераважна якія? Ўсё ж такі сучасныя нейкія стравы сучасных прадуктаў, да, ну, які можна пасці і лёгка здабыць у краме. Ці ўсё ж такі да нейкіх старажытных, старадаўніх беларускіх рэцэптаў таксама звяртаецеся? Ну, у мяне такая філасофія, я лічу, што мы сёння на кухнях сваіх ствараем сучасную беларускую кухню. Якая потым будзе перадавацца. Стане старажытнымі беларускімі рэцэптамі ад Алесі Аўласевіч, напрыклад, можа так? Канешне, ёсць рэцэпты, якія менавіта з гісторыі, яны даволі складаныя, звычайна. Складнікі цяжка знайсці бывае, асабліва там нешта свежае цяжка знайсці. Таму казаць, што я гатую толькі беларускую выключна страўню, не, тым больш яна вельмі тлусная і каларыйная. Сяляне, яны ж як? Яны ж працавалі ў полі, а мы што? Мы паяму на вечар, і што робім? І сядзім, глядзім. І працаваць. А вось калі вы дзеліцеся новым нейкім відэа ў інтэрнэце, і вось вы нешта прыгатавалі, смачнае, і вам адразу тэлефануюць вашы сяброўкі і кажуць: ой, а зараз мы прыйдзем, а вось гэта мы яшчэ не спрабавалі. Не частаваліся такім. Чакайце ў госці. Трэба падумаць. Ну, напэўна, не, такога не паступала яшчэ, каб зараз мы прыйдзем. У гэты момант Іван, там муж адключае тэлефон і ціхенька. І каб вы не ведалі. Каб ніхто не ведаў. Добра, а ці ёсць прапановы ад людзей, якія вось гэтыя блогі глядзяць?
Ну, ось не то, што прапанова запыт такі, а ці можаце вы прыгатаваць, ну, напрыклад, нейкі пірог. Ось я не ўмею, а вось гэтай рэцэптуры невядома, каб паказалі больш падрабязна. Ну, канешне, здымаць відэа это больш такі, ну, шырокі працэс, і лягчэй бывае напісаць кшталту рэцэпт. Вось калі вось хуткасна трэба, просяць, трэба нейкі лёгкі торт ад дня народзінаў, тады неяк хутка я нешта прыдумляю. Але бывае, што па запросам. Таксама былі цікавыя кшталту, звяртаюцца музычныя гурты і кажуць, вось, зрабі пад гэту песню што-небудзь смачнае. І гэта удвая прыемней, рабіць гэта яшчэ і пад нашу музыку. Бок тэлефануе, напрыклад, які-небудзь гурт, да? Дзе вось там Еўрабачанне, да, як нові прыязджалі. Зарабіце, калі ласка, нейкую яшчэ. Пад гісторыю майго жыцця. Пад гісторыю майго жыцця. Вось гэта страва называецца гісторыя майго жыцця. Ну, было б не кепска. Такой сярэдняй пражаркі, каб. А вось мне цікава, я, напрыклад, калі гатую, да, і вось у мяне ёсць прадукты, і я ўжо адчуваю смак, які будзе на выхадзе, скажем так. Ёсць вот такое адчуванне, ці не, ці гатую, а што ж там атрымаецца такое цікавае? Ці ўжо ёсць прадчуванне, што гэта будзе шэдэўраль? А калі гэта зусім новая страва, якую ніколі не гатавалі? А ўсё роўна, ну я вось, ну мне так атрымоўваецца. Ну, калі гэта ўжо страва, якую не першы раз гатую, канешне, я ведаю, што гэта за страва, але калі першы раз, то яшчэ трэба падумаць, якое яно будзе на смак. Першы раз я вушы гатавала, я увогуле не магла ўявіць, што гэта такое. Давайце удакладнем, свіныя вушы. Так, свіныя вушы. Мне было цяжка ўявіць, што гэта такое, якое яно на смак. Ну і як? Ну, смачна. Як вушы. Вушы, беларуская кухня. Як свіныя вушы. А прабачце, а вы калі-небудзь сачылі за тым, як вашы гледачы, карыстальнікі сацыяльных сетак, яны уносяць свае карэктывы ў вашы рэцэпты, яны паўтараюць, яны гатуюць пасля вас і кажуць, што а вось не хапае солі, ці не хапае нават чаго-небудзь яшчэ, а вы ім адказваеце, вось вы на сваёй кухні рабіце, як вы хочаце, а я буду па сваім рэцэптам. Ну, мне не было такой сітуацыі, каб вось сказалі, што нешта не хапае, ці чагосьці не тое, разумееш, нешта не я думаю, калі тое. нават паставіць побач два кухары і даць адны і тыя прадукты і адзін і той жа рэцэпт, усё роўна атрымаецца абсалютна рознае. Гэта так, сапраўды. Гэта ж энергетыка, Іван. Не, ну мяне можна паставіць і адна страва нават не атрымаецца ўвогуле, калі я буду нешта гатаваць. Але сёння мы нават паспрабуем. Ну, гэта будзе не майстар-клас, таму што гэта будзе нешта вельмі простае. Я думаю, што мы зараз можам папрасіць нашага рэжысёра, ну, каб людзі ўяўлялі, што адбываецца ў гэтым відэаблогу, запусціць крыху такую карціначку нам паказаць, што ж за відэаблог. Але мы папросім нават пакаментаваць, калі будзе жаданне вось тое, што яна робіць на сваёй кухні. Вось зараз гэта сырнікі паказваюць. Гэта ўсё сырнікі, так? Гэта, дарэчы, пад Наві Бэнд было зроблена. А, вы слухалі музыку Наві Бэнд і... Так, я часта слухаю музыку і гатую. Гэта таксама стварае пэўную атмасферу і атрымоўваецца нават яшчэ смачней. Ну, дык вось глядзі, таму і сырнікі, яно такое лёгкае, пявучыя, мілагучныя сырнікі атрымліваюцца. А калі ўжо мужу, ну, гэта нешта рокерскае трэба ставіць, ну, мясное такое, разумееш, ужо там фарш пайшоў. Так, ну, так. Гэта ўжо мае фантазіі проста такі. Канешне, гэта тая праца, якую жанчына выконвае кожны дзень на кухні. Яна гатуе, вкладае гэта шмат часу, сваю душу. Таму гэта такі доўгі працэс, кожнадзённы працэс. А муж умее гатаваць? Умее, вельмі смачныя макароны па-флотскі гатуе. Таксама мяне балуе, водзіць кавярні, каб я не надакучыла гатаваць. А вось тое, што ваш муж павінен разам з вамі дзяліць вось кватэру з падпісчыкамі, якія гэта ўсё глядзяць, яго гэта ніяк не турбуе? Не. Не пыталіся ніколі? Не. Дверь зачынена, я здымаю відэаблог. Так, ну, глядзіце, давайте ўжо вось відэаблог мы паглядзелі, і пакуль глядзелі, нам ужо прынеслі нашы прадукты. Вось у Івана ўжо ёсць яблычак і груша. У нас на стале творожок. Яшчэ у нас ёсць гарбата. Так, гарбата.
ванільны цукар і разынкі, так? Так. А я Разынкі зараз гэта ізюм утваруся адразу. у гаспадыньку О, такую. Ну, можна ўжо і гаспадар сказаць. Ну, Ну, ладно, добра. гаспадыня ды гаспадар. Гаспадар, так. Ну, кухар. конечно, я жартую. Спадзяюся, усе гэта зразумеюць. Я думаю, Алеся зараз павінна нешта агучыць, што ў нас атрымаецца. Гэта дэсерт ці гэта нейкая фруктовая салата і што павінен рабіць наш гаспадар, у якога фартух сёння у нас адзін і ён у яго. На ўсіх. Гэта смачны дэсерт, і я прапаную зараз прыдумаць назву. Віцебскі ласунак. А давайте мы Давайте прыгатуем і прыгатуем, а потым прыдумаем. паглядзім, таму што можа Ці назва і такі не смачны спатрэбіцца. Ванька, напрыклад. Ну, Ага. не будем працягваць вось гэтую тэму з гаспадынькай. Всё, сказалі, забылі. Тут вось падказваюць нават аператары. Салодкі Іван. Што у вас на стале? Так, у мяне ёсць тварог, і яго зараз трэба размяць відэльцам. Гэта, напэўна, моя праца будзе, а Іван будзе нарізаць Вось гэта яблык прыбяру. і грушу. Як нарызаць? Мы павінны дастаць адтуль Сарцавінку. насення, сарцавінку. Зараз І- я пагуглю, што такое. Ну, я Насенне. разумею. Семачкі. А потым як гэта рэзаць? Даволі дробна. Нейкімі дзелькамі дробна. Можна нават скурку зняць. Я ўжо гатовы. Ну, Ужо есть Я ўжо гатова. Скурка вельмі палезная, да і сапраўды мне лень. Таму Ну, будзем давайте са рабіць. скуркай. Гэта яшчэ там вельмі шмат вітаміна С. Всё. І мы гэта чаму зараз гатуем? Таму што весна, зараз трэба сачыць за вітамінамі. Я ўжо пачынаю гатаваць? Канешне, за вітамінамі. Уже з лыжкай сядзіць. Я ж сказаў, все, я падрыхтаваўся ўжо. У мяне ўжо лыжка ёсць. Я вельмі спадзяюся на Івана. Ну, не трэба на мяне спадзявацца, я не магу зразумець, ці гэта нож тупы, ці... Ну, гэта не важна разумець. Ну там нож У цябе адмысловы. ёсць яшчэ одна дошечка, Ваня. Хопіць куляць гэтую бедную грушу. А ты не падглядвай за мной. Так. Тварог Да ужо якой смачна запах. кансістэнцыі, вось, дарэчы? Ну то якой кансістэнцыі? Якія вы? Тут не трэба Ну, прям мы ж- так вельмі... Да? Мы взяли даволі тлусты тварог, таму сюды не трэба ні сметану, ні вяршкі, і ну навошта Колькі нам не яшчэ памыляюсь, у нас дадаваць? ён быў... Колькі там процентаў? Адсоткаў 6, 7. 6. Ну, то бок такі даволі тлусны. Я прачытала, я раней ела такі без тлушчу зусім, але потым даведалася, што гэта... Што ён не смачны. Што ён... Не, што ў ім вельмі мала карысных рэчываў. Гэта Бо значыць, каптуль што... ўжо ўсё выгналі. Так, і атрымоўваецца, што ніякіх карысных нейкіх Дарэчы, рэчываў ведаеце, няма. зусім недавно чытаў інтэрв'ю з італьянскім шэф-поварам, які наведаў Беларусь, і яму далі паспрабаваць вось прадукты нашыя малочныя, і там сыр быў, і мацарэла, ну вось Вся наша беларуская, і рыкотта, так, і ён і таксама наш беларускі тварог, не буду зразумела казаць, які, да, якой маркі. Вось, але справа ў тым, што вось да сыроў ён так паставіўся, але сказаў, што ваш тварог гэта унікальны прадукт, якога ў іх няма, і ён сказаў, навошта вам рабіць з мацарэлы, калі у вас ёсць такія Тварог. цудоўныя рэчы. Дадайце туды там памідорку, пару грочкаў, некалькі алівачак і запраўку, якую вам хочацца, і гэта цудоўны ўжо беларускі салат, беларуская салата атрымалася. Ванечка, як ты Я там? гатова. Цэлы. Все цэлае. Напэўна, мы занадта яму далі шмат. Не, нормалёва. Не-не-не, я Нормально, гэта ўжо не всё, першае, всё што раблю. добра. А наколькі дробна гэта трэба ўсё зрабіць? Вось так долькамі? Долькамі, дзелькамі. Дзелька? Прабачце. З крылёчачкі такі, оп, а потым можаш яшчэ іх, яшчэ драбней. Яшчэ Не, можна драбней. не ўсё рэзаць там. Галоўнае, каб нешта засталося. Ён жа Пальчыкі застануцца не... Ён можа пачне рэзаць, а ён зараз галодны, разумееце, Алеся? І ён жа можа... Мяне гэта- здымаюць, я не магу есці, Не можаш? калі на мяне глядзяць. А які, дарэчы, які з рэцэптаў самы атрымаўся папулярны? Ну, вось на Самы сённяшні дзень. папулярны, я думаю, што піражкі з капустай О, як. і пірог з чарніцамі. Але я думаю, гэта таму, што ён сам па сабе вельмі прыгожы, такі Яркі, летні, да, атрымаўся? так. Вось хутка ўжо лета, будуць ягады, шмат садавіны, і я думаю, што будзе шмат яркіх рэцэптаў. Алеся, а вы калі-небудзь набываеце вось гэтую прадукцыю ў кулінарыях, у магазинах, ужо калі хто-небудзь прыгатаваў, вы не ведаеце як, але ну вось смачна выглядае. Што ён мае на ўвазе? Ну, вось- Кулінары, ну, вы вось прыходзіце, пакупаеце ежу ці Вы не? ў крамы, і вось уже гатовыя вырабы. І вось што несце такое, ну, апетытна выглядае, вельмі прывабна. Вось ці ўжываеце вы такое ў ежу, ці ўсё ж такі толькі... Бывае. А Бывае. калі шмат працы, няма часу.
трэба шмат усяго Тут зрабіць. чебурек, ён заўжды ў дапамогу. Ну, не чебурек, канешне. Нет, вы ведаеце, Але- чаму я пытаюся? Таму што ёсць людзі, якім вельмі абавязкова ведаць, што гэта ён прыгатаваў сам, і ён есть толькі тое, што ён гатуе, а вы нават гэта і здымаеце, таму я Рэж, рэж, запытаўся. Ну, Рэжу. За гэты нож я не ведаю, каго я павінен, каму я павінен Кому дзякаваць. падзяжыць? Таму што перад праграмай іх было 4. Абралі гэты. І гэта аказаўся самы, канешне. Можа, вось гэта трэба табе востры. было даць, канешне. Ну, Не, можа, не ўжо дам. хопіць там ужо рэз, ужо... так? А вы ўжо скончылі? Мы ўжо груша? скончылі, У не, нас я ужо думала, всё што я готово, буду мы толькі мешаць цябе чакаем. А гэта. як гэта? Увайшоў у Ураж. ураж. У- Ну, хутка Так. я скончу. Дайце А мне зараз, яшчэ хвілінку. зараз пост, да, вось мы з Іванам казалі. Ці прымяркоўваеш вось нейкія відэаблогі свае да непасрэдна нейкіх святаў? Напрыклад, вось, вось зараз пост, да? Постныя стравы. Новы год таксама. Новы год трэба заўжды, у нас жа нейкая зараз традыцыя з'явілася такая, трэба абавязкова на Новы год зрабіць нейкі такі адну любімую страву, да, адну нейкую любімую салату і нейкую новую, нешта так. Ну, выпендрыцца ўжо, каб і перад гасцямі, і перад сабой нешта паспрабаваць маленькае. Вось. Ці ўсё ж такі ад таго, што ёсць у прадуктах і ці ёсць вось нейкая заканамернасць. Ну, сезон, зразумела, калі лета, то гэта ягады, грыбы, садавіны, гародніна, нейкі вось гэты плады ўсе. А пад святы нешта прамяркоўваецца? Гэта было б ідэальна, але мне не заўсёды хапае ўсё ж такі гэта маё хобі, але у будучыні я б сапраўды хацела б прымяркоўваць гэта да святаў. Напрыклад, падчас посту я сама не пашчусь, у мяне татка пасціўся раней і даволі так сур'ёзна ставіўся. Але я імкнуся зараз, напрыклад, не выкладаць шмат рэцэптаў з мясам, бо я ведаю, што мае падпісанты, з іх вельмі шмат хто... Шмат вегетарыянцаў? І вегетарыянцаў таксама. Для вегетарыянцаў я імкнуся нешта таксама рабіць, бо вегетарыянцаў зараз даволі шмат. І, дарэчы, там таксама вельмі цікавыя і смачныя стравы ёсць. Гэта такі стэрэатып, што там толькі адно ўсё такое зялёнае, не смачнае, не салёнае. Я была А перад вегетарыянкай. летам вось гэтыя стравы, яны не стануць менш каларыйнымі? Ну, каб падрыхтаваць сябе, прывесці ў форму. Які ён, а? Ну, адказвайце, вам ну так шчыра стануць, скажу. куды ж я ўжо цяпер Я дзенуся? хожу ў трэнажорную залю, але гэта адбываецца перыядычна. Вот якраз перад летам. Зразумела. Але паесці смачна таксама люблю. Канешне, зараз трэба рыхтавацца да неяк ён вельмі буйна нарэзаў, але так будзе смачней, Ну, так? я сабе ўяўляў, што вы гэтым будзеце Гэта ўпрыгожваць. па-віцебску, так не шкадуючы. Добра, ад Я ўяўляў, душы. што вы не будзеце гэта перамешваць. Ну, вось видите, што... Маня думала, што гэта будзе такі пірог, адразу зверху. Ну, не як-небудзь упрыгожаць, ды і ўсё, але вось видите. Ну, добра, давайте мы зробім. Зараз мяне А будуць мы здымаць, раптам будзе будзем адсюль непрыгожа. адразу. Не? А, вось так будзе. А вы хочаце з драўлянай адразу Ну, есці? я б ужо і адсюль. Ну, пачакай. А, ты ўжо нават з лыжкай. Я... Лыжачка не падыходзіць да такіх кавалачкаў, як ты нарэзаў. Так, ён вельмі іх прыгожа нарэзаў, сапраўды, мы імі будзем упрыгожваць. Вось на што трэба увагу звяртаць. Так, малоцца. А што вы дома гатуеце? Пахвалілі. Хто? Іван, што ты гатуеш дома? Так, увечары, вот сёння прыйдзеш, што так. будзеш есці? Ну, цяжка адказаць, я не ведаю, што я буду есці. Ну, я магу сказаць, Вось што... гэтага мне не хопіць, адразу кажу. Вось гэтым я не змагу Не наесціся. наемся. Не. А перакусіць? Перакусіць, ну, перакусіць хопіць. Ну, У добра. мяне, напрыклад, я апошнім часам нічога не смажу, звычайна. Гэта ўсё нешта запечанае. Все-таки пасадзілі на Гэта дыету цябе. бульбяны такі... Гэта дыета? Не, ну такая, ну атрымалася Ну, так, што так. дыета. Бульбяны такія скрылёчкі, долечкі, вось, которые з мукой, з папрыкай запякаюцца, на вельмі прыгожа выглядаюць і такі хрусткія атрымліваюцца. І таму, калі нават гэта мяса ці рыба, гэта Мне таксама... адразу есці захацелася. Можна ў рукаўчык А вы накладваеце нашпігаваць, хутчэй і хутка будзе Не, есці. просто ён так распавядае. пару сотняў, каб яно так замарынавалася, гэты кавалак Так. мяса, і от вось цалкам кладзеш. Гэта смачна вельмі. І з гароднінай там сельдзірэйчык які, ой, Сельдзірэйчык. ну. Зараз сельдзірэйчык пасля зімы. А ўвечары таксама, вот. Салера называецца. Сялера, так. А, вось. Сельдзірэй, сялера. Дзякую. Тваражок, вось, фрукты, вельмі добра. Сялера. На ноч самае то. Ну, ўжо... Так, ужо амаль всё і амаль прыгожа. Ну, вось, Івану, вось гэтае, да?
Я Просто могу- гэта я добра могу взять. перекусіць А, перед ты сам сном. возьмешь? Ну, ладно. конечно. Добре. Добра з'есці І- перед і сном, які альбо для зранку? Ну, вось, бяры. Дякую. А, глядзіце, Ляжу. Іван, покажи, вось у цябе яшчэ так прыгожа з гэтай склёшкі. Я думаю, што вось самы час нам зараз паглядзець афішу, Іван, як ты мяркуеш? Паглядзім, каб ніхто не Таму бачыў, што- як мы будзем есці. Таму што, выбачайце, даражэнькі, але ж нам трэба ўсё ж такі перапыніцца і пачаставацца, а потым мы ўжо вам скажам, як гэта было смачна. А зараз афіша. Культурно-исторический комплекс «Золотое кольцо Витебска-12» приглашает на ежегодную выставку детского творчества «Мартовские коты». На выставке представлено множество работ, выполненных в различных техниках, написанных маслом, акварелью, сделанных из керамики, ткани и кожи, объединенных одной темой – любовью к кошкам и желанием увековечить любимых хвостатых питомцев. У каждого ребенка получился свой, неповторимый и уникальный питомец с особым набором характерных черт, размером и окрасом. Выставка работает с 10:00. Центр современного искусства приглашает на выставку живописи, графики и скульптуры творческого объединения «Март» «Сны». Сны можно назвать самым древним и самым сложным видом искусства. Именно в этом состоянии душа человека выступает автором сюжета своих снов. Она одновременно создает и чувствует атмосферу их существования. Сны – это территория, где возможно все, где от героя ничего не зависит, а через секунду он может быть всесильным, где находятся самые яркие радости и все самые тяжелые страхи, которые нашли выражение в живописи, скульптуре и графике. Выставка открыта с 10:00. Витебская областная филармония представляет концерт органной музыки Екатерины Ивановой и Марины Пинчуковой. Органные импровизации, классическая музыка и грандиозное звучание органа ждут слушателей. Известные и нечасто исполняемые произведения в органном исполнении создадут уникальную атмосферу, величественную и камерную одновременно. В программе музыка Баха, Кнехта, Франка, Брамса и других. Начало в 18:30. Ой, даражэнькі нашы, вось такія мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе, абавязкова іх наведвайце. А што можам сказаць, гэта вельмі смачна, ледзь паспеў пракаўтнуць падчас афішы, ой, аж на язык заплетаецца. А ў нас з'явілася наша зорачка, наша даражэнька Людміла Канстанціновна Нікіціна, кіраўнік музея гісторыі Заронаўскага краю, якая вось давно у нас уже не была. Ну так да, всё, правда, нас погода. все тут ласуночками своими частавала и частавала. И сегодня так само, вы глядите, снова не с пустыми руками приехала, привезла некую кашку. Качку. Вот, у нас сутыкнулись ты, кто уже такие досведченные, да, кто с такими стравами. Олеся, вот молодый у нас кулинарный блогер. Людмила У Константиновна. Людмилы Константиновны печка нават ёсць, прабачце, Там а мы такая гатавалі печка. ва ўмовах. Ну так, ну, але... смачно ж. Что схавалася под крылцами этой цудоўнай птушки? Ой, бульбяники. Сховалися тут бульбяники. Ого. Ой, покажите кто-нибудь. Людцы добрые, як же ж гэта сёння... Вы Пиражи, зараз да? паглядзіце, і вы Вось больше не далей побачыце. весці просто праграму, потому что, ну, гэта ж немагчыма. Гэта першае, з чым я сутыкнулася ў блюдо было, як я прыехала ў Зарону ў 82-м годзе, і моя гаспадыня: будем сёння з табою гатаваць бульбянікі. Думаю, што ж за бульбянікі мы будем гатаваць сёння? Ну, вось, калі ласка, бульба. Просто потаўклі бульбу, добавили туды цибульки поджаранной, яйка куриное добавили туды, перемешали, ну, каб тестом такое было, и начинку, а начинку якую хочешь. Так как теперь пост, ну и будем говорить час перед пенсией, то, конечно, я начинила сюда капустой. Капусточку. Да, не мясом, хлопцы, а капустой. Поэтому Сегодня у нас мяса не будет. не будем мяса сегодня, бо пенсия будет у меня только 7-го. Поэтому будем есть и капусту. Поедем на наступных выходных у Да. Заронова. И вот такое блюдо, и оно потом обжарывается. Вот, и оно еще со сметаной подается, а еще протушивается. Ну, так как у вас тут нема печки, а покуль я со своей привезла, то уже, конечно, оно трошки остыло. Вот, и подается. И самое важное при такое блюдо, коли готовят, тут фантазия.
фантазія і заўсёды пытаюцца, ну з чаго? А адгадайце з чаго, як пачынаеце есці. І ў нас усе так блюды, мае дзяўчонкі любяць гатаваць і такога наробяць. Напрыклад, з грэчкі котлеткі. Ну, нема адчування, што гэта грэчка. Мяса, фарш, ясі, мясныя І нават котлеткі. падсілкаваўся і адчуваеш, што гэта як пасля мяса. Як пасля мяса адчуваеш? Алеся, прабачце, а вы ведаеце вось рэцэпт гэтых бульбянікаў? Ці для вас гэта новая нейкая страва? Яна падобна на зразы. Не, трошки Ну, камы як бы таксама. Камы, вот камы, тут слова тага камы не ведаюць. У нас так дома гаварылі, не камы, ніколі не гаварылі Гэта што камы. дакладніце дзе? А, ў Брестскай вобласці, я з-пад барана. На хвілінушку. Да. Камяк у нас гаварылі, камяк. Ну, То есть зусім не патоўчаная падобнае слово, бульба, конечно. гэта камяк. І зажарвалася яна заўсёды, сала дробненька рэзалася, цыбулька паджарвалася, і ў гэты камяк. І потым гэты камяк, што паелі, астатняе на скавараду і ў печку. І прыходзіш ужо са школы, божа мой, якая зверху смаката. І ўжо пахам чуеш, што гатова, ежа самая найлепшая. Глядзіце, у нас такі атрымаўся амаль што трохкутнік, так, ну, калі паглядзець на карту, на мапу, да, Віцебск, Гомель, Берасце, і адразу ўзнікае пытанне наконт асаблівасці рэгіянальных кухань. Я так разумею, што Людміла Константиновна не ведала такую страву ў сябе. Да не, мы камяк з капустай ели. Капуста асобна тушылася, камяк асобна. А тут я приехала, гляжу, оказывается, можно Віцебскі, злучить два Зароновскі проблемы. Скаталі, да і ўсё. Да, вот як бы поособку. Хотя тут на Витебщине, вот у кавярню я ходила, и подавали капусту тушеную с бульбою, морковкой там и всякое огороднина. То есть кто на что здольны. Аліся, а чым можаш пахваліцца на Гомельшчыне, напрыклад? Ну, вось прыехаў у Гомель, і дакладна, што толькі там ты можаш гэтым пачаставацца, і больш нідзе. Гэта вельмі складанае пытанне. Да? Так. Складанае пытанне. Можа, ўжо так прям не дзяліць на рэгіёны? Можа, прынамсі вывучыць тое, што агульнабеларускае? Ну, Ну, из агульнабеларускага оно и вытекает. Тут не столько региональное, якая Просто нейкі ўжо гаспадыня. не Якая істотныя гаспадыня, Сапраўды. конечно. Бо, можа, на Гомельшчыне больш цёпла, можа, там вось і менавіта, што расло на... Дзе яно расло? На зямлі. Я вот слухала Алисю и подумала, я так сама раблю, что сегодня у нас будет на обед, а то, что есть у холодильнику. І ўсё. Того все. Ну, прабачце, вы, Людмила Константиновна, нават не фатаграфуеце еду, не здымаеце на відэа і не выкладаеце ў інтэрнэт. То Я мою еду ведаюць. Але ўсе ведаюць. Мою еду Алеся Зараз, здымае, разумееце, выкладае у ў Гомелі інтэрнет. наведаюцца таксама. Алеся ж пакажа і ў Гомелі, потым запіс, і Конечно. ўсё, і будуць ведаць і там. Да мяне едуць пакаштаваць з печы, маю бульбачку. А гэты тыдзень такі ў мяне шматлікі на гасцей. Я кожны дзень, але кожны дзень бульба розная. Адзін дзень я бульбу тушыла, другі дзень я бульбу з крыжалікамі так запякала на процвіне. Вот. А сёння я яшчэ сала добавила. Сёння таксама у мяне госці былі сальцы зверху. Вот. І дзеці з агурочкам так слаўна паелі. Аладак напякла сёння, а пышныя аладкі, не шкадую яйка у аладкі, як пяку. А скажыце, а як даведацца вось пра гэты адзін дзень, калі вы дабаўляеце сала, каб прыязджаць нават Ты разумееш, там увогуле печ пыхціць, ну просто без перапынку. Не, ведаю, сапраўды, я быў у вас у гасцях. Ваня, толькі адзін званочак, і будзе табе з салцам, хочаш. Можа, калі пападзеш на пенсію, то будзе з мясам. А чым, ну, калі вось мы ўжо не будзем так высвятляць па рэгіёнах, да, чым, на вашу думку, і Алеся, і вось Людмила Константиновна, чым мы сапраўды можам пахваліцца, не тое, што не сорамна, а тое, што мы з гонарам можам прапанаваць замежным нейкім гасцям, не тое, што славянскім тут, так, там, Украіна, Расія, гэта ўсё, хаця ўсё адрозніваецца, хаця і шмат чаго падобнага, але тое, што вось мы можам паставіць, о, гэта наш гонар, і такого вы вось не знойдзеце ў сябе у Афрыцы. Ну, напрыклад, мае піражкі, ну, не я аўтар гэтых піражкоў, Ось, а малайчына. моя суседка са шчаўем. Хто з вас еў?
Пирожки со шчаўем. Я. Вот сяржу толькі. Яму Іван пашанцавала. так сам, не? Не, я не На спробовал. Не гулях у спробував. бабулі не паспеў? А, ну. Яны з'ядаюцца ў адзін момент. Толькі Вот тому я и не поспел. ўжо шчавей прабіўся, ўжо ёсць, так што, мажліва, ў хуткім часе буду сваіх наведвальнікаў музея частаваць. І што там, што просто шчаўе і ўсё? Больш нічога? Шчаўе і з цукрам. Яно так, як там, збіваецца, рэжацца. І начиняются пирожки, выпекаются. Ну, такая смакота. Мы один раз ехали с детками у Минск, там выступать треба было. Ну, и в якости гостинца везли эти пирожки. И вся команда, якая ехала с нами, поспробовали и вырашили, никому мы их давать не будем. Мы съем По их 10 сами. копеек продайте. И так они не доехали до того форума, мы их съели по дороге. И не почастовали нават журы, и як вынікі А конкурсу? жюри мы давали другие пирожки. А, со всё, штрауем зразумела. съели сами. Другие Аліса, пирожки. вось на твою думку, што чым беларусы могуць пахваліцца? Я І лічу, ганарыцца. што калі глядзець нашу самую першую кулінарную кнігу беларускую, это літоўская гаспадыня, у ёй ёсць рэцэпты і зефіра, і тырамісу, і суфле, і розныя мазаграны, саладухі і гэтак далей. Гэта сведчыць пра тое, што беларуская кухня, яна вельмі вялікая, і гэта не толькі бульба, так? Каб мы разумелі, што не толькі дранікі наша ўсё, а вельмі шмат розных страў. І тое ж... И тая затирка, якую уже забылися. Я сегодня малым стала говорить про затирку. Один только хлопчик ведал, что такое затирка. Я говорю, это ж такая смакота, молочный суп, такий простый, головное, простый у приготованні. А ясі за вушы не оттягне. Так. Вось Аліса у нас таксама ведае шмат назваў гэтых страваў. Ці можаш вось нам зараз такое страву сказаць, каб слово прыгожае, і мы нават не маглі б здагадацца, што гэта. Але вось беларуская. Ну, добра. А што такое калатуха? Ну, я ведаю, что Людмила Константиновна ведае. Людмила Константиновна Яна не будзе адказваць падказваецца. апошняй. Ну, калатуха, ну, напрыклад, Можа, гэта гэта нейкая нешта... пюрэшка такая? Нейкі суп, які ў печцы, і потым яго трэба... Суп-пюрэ, крем-суп. Крем-суп, так. Не, З гароху, Не. не? гэта не варыва. Гэта амлет у духоўцы. Ой, як. Ну, то бок яйкі іх узбілі вельмі добра, дадалі тое, што ёсць, гародніну альбо нейкае мясца, сала, і адправілі ў духоўку. А ведаете, чему колотуха? Колотовка, помните, у меня в музее висит миксер такие, колотовочка. Так. О, этой колотовкой взбивается это все яйки с молоком. А вось І тут падаецца. я быў правы, я нават паказаў, вось як гэта ўсё Да. робіцца. Да, да, Адкуль я гэта да. ведаю? Не ведаю. А ці ёсць яшчэ якія-небудзь стравы, якіх мы не Бэбах. ведаем? Што? Бэбах! Што ж такое? Бэбах? Ну, гэта калі нешта нават не атрымалася. Ну, Разумееш, бэбах, калі б гэта было з бабоў, гэта было б вельмі проста. бэбах Таму- гэта калі вось гэтыя яйкі узяў, панёс гатаваць Нясеш да печы, і ўсё, опа, і бэбах бэбах. атрымаўся. Но это был бабах, а не бэбах. А, Ну, у кого прабачце. як. Тут нават асабістая тэрміналогія. Ты што гэта? Гэта страўнік свіны. Туды засоўваецца сальца і гречка. Ну да, это як... І Людмила Константиновна зноў усё ведае, ну слухайце. Ну. Не, потому что у меня сестра это готуе. Я сама гультайка, а яна у мяне, от, яна свіней трымае, яна ўсё гэта робіць. А які ў яе крывянкі. Яна зараз навучылася іх кідаць у маразілку, і я, як ужо прыязджаю, для мяне спецыяльна трымае. І потым засмажвае іх у печы. Это ж, ну, ясі просто смакота адна. Вот, і яна ўсе гэтыя бэбахі начиняе, чым хочаш. Юцы. Да, і кішкі трымае. Бэбах і юцы, гэта две такія непадобныя стравы. Мы ўведаем з Іваном. Ну, можа, і апошнюю нейкую назву, каб мы ўжо зусім зараз паказаліся далёкімі Такімі, што нават. мы не ведаем Ну, нічога. напрыклад, ёсць шмат страў, якія такія ж, як мы прызвычаіліся, проста яны маюць у беларускай страўні іншую назву. Кшталту капуста. Што такое капуста? Ну, прабачце, ну, капуста і... А і што з ёй зрабілі? Вось у Людмилы Константиновны 7-га нават будзе капуста. Я ведаю, што дзесьці на Я Да, веду вас сёмага. пензе. Квашні ці квашня называюць студзень. Квашаніна, так. Квашаніна. Квашаніна. О, квашаніна. Мгм, Квашаніна так, студзень. праўда. Як яшчэ раз? Капуста. Капуста. Гэта шчы звычайныя. А, все. И оно может быть с квашеной капустой, может со свежей. свежей. Любое приготование называется капуста. Прибежишь за дом, мама, а что есть? И капуста в печи. Мгм. Вось, глядзіце,
Столькі страваў ведаеце і Алеся, і Людмила Константиновна. Зараз у той же Еўропе шмат ладзіцца кулінарных фэстаў. Ну, Людмила Константиновна пакуль даедзе са сваімі піражкамі, да, ну, Нічога не няма застанецца. што будзе паказаць. Вось, і там немагчыма паспяваць іх гатаваць. Алеся, ці няма вось такога жадання паехаць і паспрабаваць свае сілы недзе на кулінарным фэсце? Ну, можа, не вельмі там адразу там на круты замахнуцца, але папулярызаваць, паказваць, што не толькі там італьянцы і аматары лягушак, да, там французы ці хто яшчэ такія гурманы? Ну, італьянцы, напрыклад. Кітайцы. Ну, Кітайцы італьянцы, нават французы, вельмі кітайцы, вядомыя. так, што толькі яны са сваёй стравы. Але і беларусы таксама, вось мы прыехалі і паказалі, і ўсё, і ўбралі ў нас з рэстарацыі сушы, і з'явіліся, напрыклад, там, будуць уже не гэтыя водарасці, да, нурэ, там, Ну, слушай, это ж крапіву, таксама напрыклад, смачна. крапіву. Адбілі, об, Ось завярнулі я туды паглядзеў, пюрэшачку, якую. як бы ты гэта еў, сушы з крапівой. Радасна, а чым ты думаеш, яны конечно. будуць горш за гэтыя водарасці, которые пах такі? А вот зараз уже весна наступит, пачне вылазить все з зямлі, и у нас есть у Зароновой такий салатик, все, что вылезло першим. Только приправленный маслицем, ну, алеем таким. І яшчэ упрыгожваюць якімі-небудзь там кветачкамі, тымі ж самі дмухаўцамі маленькімі, так зверху. Ну і мы один раз зрабілі, нам так спадабалася, і цяпер, як хочам гасцей чым здзівіць, я даю заявку, ёсць у нас Тамара Андрейченко. Тамара, трэба супер наш салатик. І яна гатуе, з'ядаецца таксама ў них. Віцебскі раён, там, ну, нешта гастранамічнае. Не, ну мы можам Сталіца пажадаць, каб Заронова. толькі пажадаць, каб нешта сапраўды ўкуснае вылезла. Так яно смачнае, Іван. Ну, ўсё смачнае, ўсё неабы што ж. Хвалявацца не трэба. Дык, Алеся, ўсё ж такі, на кулінарны фэст ці ёсць жаданне замахнуцца? Не ведаю, не І ведаю. А хто паказаць. будзе дзетак беларускай мове вучыць у Гомелі? Ну, гэта ў Гомелі. А трэба ж, ну, з'ездзіць хаця б на тыдзень і паказаць. Летам, напрыклад, калі Трэба лявоніць і дзеткі выходзіць адпачываюць. на арбіту, называецца. Ну, калі Сяржук пагадзіцца, можам разам паехаць з Ну, Іванам. во. Вы бачылі, як я цудоўна, філігранна нарызаў нават... Іван рэзаў, а паеду я. А так заўсёды адбываецца. Сяржук просто вельмі смачна еў, гледачы не Выніку. бачылі. Ну так, гэта ж трэба, разумееш, яшчэ і піярыць. Чалавек гатуе на кулінарным фэсце, і трэба ж яшчэ, каб... Піар-менеджер. Так, побач, і там, каб Тады усе мяне налеталі. бярыце, з мяне піяршчык будзе, супер. Я мёд один раз продала 14 банок за 2 гадзіны. А гэта ваш мёд быў? Не, это мёд моих сяброў быў. Я так разумею, у вас нейкі... А это ўсё Мы просто ведаем прымаўкі. прымаўкі і прыказкі ад Людмилы Константиновны, яны засядаюць у галаву, і потым немагчыма ад іх адвязацца. Не, гэта на ўсё Так, жыццё. гэта сапраўды так. Адну якую-небудзь можна, ну, такую прыстойную? А то сталі забываць мы нешта. Да. Усек можна прарэкламаваць мёд. Ну, мёд и чай можно прорекламать. Только у вас это чай, правда, а у меня в музее горбатка. Гарбата. Пей горбату, холодок, и до старости будешь до девок ходок. Ось так. То же самое и мядок. Ешь зароновский мядок, и до старости будешь до девок. Поэтому за 2 гадзіны мёд мой Весь уляцеў. я весь продал. А як вы думаеце, ці можна увогуле назваць беларуса, ну, звычайнага, вось, скажем, як пішуць часам, сярэднестатыстычнага беларуса назваць гурманам у ежы? Ці ёсць яшчэ такое адрозненне гурмэ, так? Чаму б не? Ну, я лечу белорус усеядный человек. И он есть все, что дома есть. На што заробку хапае, так? Да. Я не помню, как мы моцно там уже ты ели свиные уши. Вот про свиные уши, что ты рассказывала. Так у нас их съедали только засмалить свинчука этого, помыють эти уши, тут же отрезали, тут же их съедали. Вот это блюдо было. Сырыми. И оно не доходило до салтисона, это ухо, его съедали. Ну так, выкарыстоўвалі же все часткі. И хвост еще, в уши и хвост. Хвасты я А што гатавала аднойчы. смачнейшае, хвост ці Я ж вушы? не ела сама. Вушы. Вушы? Вушы. Там хруст. Алеся спрабавала і хвост, і вушы. Я гатавала і тое, і іншае.
Я шмат чаго Олеся готую. А паспрабавала чаго вы сароміцеся? І то, усю і свінню іншае. цалкам. Штосьці засталося, што не Капыца чыставаліся. нейкая, ці што не. З капы тоже вельмі смачны квашаніна. Квашаніна. Ось Мгм. студзень гэта. Ну, не, гэта жах просто. У цябе яшчэ жаданне не адпала Так я сапраўды говорю, даесці это тое, было што Не, я ставілі? вельмі хачу гэта пачаставацца, конечно. Я просто хочу запытацца яшчэ ў Людмілы Канстанцінны. Ужо вясна надышла, і якія бліжэйшыя мерапрыемствы, каб можна было трапіць у Заронава і атрымаць асалоду і не толькі ад пачастункаў, але ўвогуле ад таго, што там адбываецца, ад мясцінаў, хто, дарэчы, хто яшчэ не быў, там абавязкова трэба наведаць. Ведаеш, дзякуючы табе, я такой стала вядомай бабуляй. Усе просяцца на гулі да бабулі. Калі будзеце зноў праводзіць гулі ў бабулі? Да. Клас. Мінулым годзе мы просто правялі Да. шыкоўна мерапрыемства. Ну так бліжэйшы у нас 6 красавіка гэта камаедзіца. Камаедзіца. Ну, як бы вялікага наплыву людзей не чакаю, але буду са сваімі дзеткамі толькі. Са сваімі Камаедзіца, гэта краязнаўцамі. ж калі Да, мядзведь мядзведзікі. лічыцца, да, татэмная наша жывёла, ён прачынаецца. У яго трэба задобрыць, трэба кашу гарохавую варыць, польку гарохавую танцаваць. Ну, канешне, там і мёд у нас. Ну і дзеці вельмі любяць, от наш дзіцячы садок, малыя будзіць мядзведзіка, і гульні там усе такія. Ну, такое, абрад такі вясёлы такі. Мгм. І дзеці, і дарослыя любяць. Мы і для дарослых это робім, і для дзетак малых, так што бліжэйшае гэта камаедзіца. Камаедзіца. А потым будзе што-небудзь? Ці гэта ўжо бліжэй там да Ой, да дай купальня? дажыць, дай дажыць уже. Да Что ты уже камаедзіцы. так Там спяшаешься? Камаедзіца бліжэйшая. Запрашаем усіх на камаедзіцу. Я думаю, што ўжо у нас так атрымалася, да, што так хочацца пачаставацца гэтымі бульбянікамі і даесці вось гэты цудоўны дэсерт, што мы кажам вам дзякуй, поспехаў вялікіх Людміле Канстанціновне, каб народ все прыязджаў, каб больш даведваліся пра гэты цудоўны мясціны, пра ваш музей. Алеся, вам камеру, студыю, А вось сваё шоу. наконт камеры. Я бачу, што Алеся здымала ўсё тое, што адбывалася ў студыі да таго, як пачалася праграма. І я павінен запытацца, ці ўбачым мы гэта дзе-небудзь, ці гэта для вашага нават персанальнага архіву. Ну, канешне, бачу. Мгм. Я яшчэ сёння здымала сам Віцебск, я ўпершыню ў гэтым горадзе і нейкія па мясцінам пагуляла, так што гэта будзе такі агульны влог пра тое, як правяла Это ўжо дзень у будзе, я Віцебску. думаю, невялічкая кароткаметражка, такі кароткі метр будзе. Так. Добра. Тады, Алеся, запрашаю в наш музей наведаць. О, Алеся, недалёка. вы заўтра паедзеце з гэтага Я горада. думаю, што не заўтра, там можна і на тыдзень застацца да камаедзіцы яшчэ. Ну, да. Пачакаць, пакуль шчаўе прарасце, так? Уже такенько. А, ўжо ёсць. Вось таму поспехаў, новых рэцэптаў, новых падпісчыкаў і, канешне ж, усім смачна есці, перадавайце ў Гомелі абавязкова, але нікуды не сыходзьце пакуль. Давайце зараз разам з намі паглядзіце, вось Алеся першы раз у Віцебску, паглядзім на нашага вясёлага чалавека Александра Каренмана. Патрапь у тэлек. Друзья, настроение отличное, по-прежнему весеннее, поэтому я решил придумать дурацкий несуществующий праздник и погрузить в него наших горожан. Пойдемте. Сегодня большой праздник. Знаете какой? Не знаете какой? Как стыдно. Сегодня Международный день мочанки с гречневой кашей. Да. Как часто вы кушаете гречневую кашу с мочанкой? Когда папа приготовит. А без мочанки? Тогда мама. Вот поздравьте от души всех мочанщиков с этим праздником. Дорогие мочальщики, поздравляем вас с праздником. Поздравляю всех мочальщиков с этим замечательным днем. Что им можно пожелать? А больше Каши и мочанки. Им хорошего дня. спасибо. Вы часто кушаете мочанку с гречневой кашей? Вообще никогда? Ну как вам не стыдно? Вы вообще белорус? Да. И не ели мочанку с гречневой кашей? Аллергия на гречку. Всемирный день мочанки с гречневой кашей. Да? Как часто вы готовите это блюдо? Никогда, никогда. Я ее ненавижу. Ну, мне мама варит кашу, я сегодня варю. Кастрюлю с водой. Так, хорошо. Насыпать соли. Смотри, какая кастрюля.
Потом, когда вода Вскипить, да, давай так и продолжим. вскипятится, короче, насыпаем гречку, мешаем, все готово. Не получится, так ничего. Значит, я не знаю. что- А можно еще добавить молока, будет еще вкуснее. Так, смотрите, мастер-класс от меня. Берем стакан, насыпаем в стакан гречневую крупу. И потом 2 стакана, таких как были с крупой, мы воды добавляем в эту кастрюлю. И тогда она получится такая вот прям крутая, понимаешь, она не развалится. Все, Конечно. все конечно. дело в стакане, как я поняла, да? Да, все у нас строится на стакане. Международный день мочанки с гречневой кашей. Как часто ты ешь это блюдо? Скажи, Никогда. Никогда, настолько часто. Но ты могла бы поздравить всех мочанщиков с праздником? С праздником. Поздравляю всех мочальщиков. Я поздравляю всех с праздником, очень важно. Хорошо, у меня. Гречку я люблю, а вот мочанку не очень. Почему? Вы вот из-за такого не можете себя причислить к лику, так сказать, отмечающих, да, сегодняшний праздник, числу? Да. Вы как к этому празднику относитесь? Хотите, чтобы его внесли в официальный календарь? И вообще, в принципе, употребляйте? Я про кашу. Да. Вы могли бы поздравить всех мочанщиков с днем мочанки и каши? С праздником. Скажи, уважаемые мочанщики, желаем вам там. А я не умею такие речи. Чего? Не знаю. Сложно обращаться к тем, кого не существует. Да. Не могли бы поздравить всех мочанщиков, всех гречневиков с этим большим праздником? Нет. Хорошо, спасибо. Как обстановка в городе? Красивая. Красивая? Ну, спокойно. Главное, спокойно. Вы не хулиганите? Нет. Что в рюкзаке? Мы после бокса в лагере. Вы были в лагере? Да, бокс. На бокс ходим. Так вы можете меня отколошматить, я так понимаю. Слушайте, сегодня большой праздник. День гречневой каши с мочанкой, международный. Не могли бы поздравить всех мочанщиков с этим праздником? С праздником всех Мочанщиков. мочанчиков. Друзья, я надеюсь, что какая-то миссия все-таки этим придуманным праздником нами была выполнена. По крайней мере, вы теперь знаете, что приготовить сегодня вечером. На сегодня все, пока. Ну вось, памятайце, паважаныя тэлегледачы, калі вы выходзіце з дому, возьміце з сабой крыху ежы, таму што заўсёды ў горадзе дзесьці ёсць наш галодны Александр Карэнман. Холодный Карэнман. Так. Вось, нарэшце настаў той момант. Ой, вось, у мяне я уже просто не вытрымаў і Ты будзеш есці на ноч. крыху пачаствую. Буду, чаму не? Сёння можна, сёння свята, таму што такія людзі прыязджаюць да нас не кожны дзень. Вось, Іван, скажы мне, тебе неяк натхніла вось сённяшняя сустрэча ўсё ж такі прыйсці дадому і не заходзіць там У краму, у піцэрыю там, да, ці гэта заўсёды кулінарыю. адбываецца. Вось. А прыйсці і нешта зрабіць самому. Натхненне ёсць такое, але гэта не азначае, што мяне нешта атрымаецца. Ты ведаеш? Хаця б паспрабаваць больш дробненька нарэзаць яблык. Вось з тым ножом не, ты Не, ведаеш, не як-небудзь у наступны раз. Я думаю, што мы ўжо не будзем спакушаць нашых гледачоў і не будзем гэта рабіць вось прям перад вами. Гэта будзе пасля. Пачакаем некалькі хвілінак. Так, пачакаем некалькі хвілінак, таму што зараз для вас заспявае Паліна Пашкевіч, салістка ўзорнага калектыву «Разнакаляровая планета» гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. І песня ў яе цудоўная Палінка, якую усе ведаюць і могуць зараз разам з ёй падпяваць. Смачна ўсім есці, шчасця, здароўя, кахання. Усе выпускі на нашым афіцыйным сайце і на канале ў YouTube. Мы развітваемся і несумнага вечара пакуль. Темная ночь.